Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё і не толькі, дарэчы, на Беларус Тумораў на стрымінгавай платформе таксама можна паглядзець гэтае відэо. А праграму перадач можна як бы гэтай платформы? Без усякай праграмы перадач можна паглядзець. Ягор з Вільні. Ягор М, да. Можна паглядзець гэтае відэо на стрымінгавай платформе Беларус Тумораў. Калі у вас ёсць спадарожнікавая тарэлка, настрайвайцеся і глядзіце. Сябры, гэта чык-чырык, бла-бла-шоу, у якім Алексей Сапрыкін, у якім Павел Свярдлоў распавядаюць вам пра самыя галоўныя, самыя важныя падзеі, якія хвалявалі беларускую грамадскасць словамі твітарскіх карыстальнікаў соцсеткі X, самай чалавечнай соцсеткі. Самы чалавечны чалавек. Ну там, видите, обнажаюцца ўсе вось чалавечыя заганы, усе чалавечыя эмоцыі. Але некаторыя і ў наўпростым сэнсе ёсць. За словам у кішэню ніхто не лезе. Дарэчы, што там з хэштэгам «Неўдзеля»? Ён яшчэ жывы ўвогуле? Жывы, да? Вось гэта там агаляюцца у прамым пераносным сэнсе. Так. Вось, але пра што я? Пра самую чалавечную соцсетку, у якой з'явіўся вось апошнімі там тыднямі, да, вось працуе ўсё лепш-лепш, з'явіўся дапаможнік, да, у выглядзе штучнага інтэлекту. Дарэчы, у іншых таксама ўжо пачынае з'яўляцца. Да, ён называецца Грок у соцсетцы X, і можна задаць яму любое пытанне. Што крыху засмуціла аўтара нашага сённяшняга такого уступнага філасофскага твіта, якога завуць Шеймлес, назіральнік, зайшоў твітар, піша, а там адзін штучны інтэлект. Уже і там адзін штучны інтэлект. Пайду лепш спаць. Ну вось бач, так, усе мы кажам, што твітер менавіта гэтым і адрозніваецца, што там все чалавечае, все без цэнзуры, без купюр, без нічого. А вось і ўсё. Штучны інтэлект захоплівае ўсё наше жыццё, на жаль. Дык пра што ж гэта кажа Шеймлес? Гэта пра тое, што ўсе пачалі задаваць гэтаму Гроку пытанні і уважліва слухаць яго адказы. Напрыклад, трэці дотык пытаецца: «Вітаю, Грок, Тарашкевіца ці Наркамаўка?» Ну, конечно, без штучнага інтэлекта мы не маглі все, што хвалюе беларусу. Тарашкевіца ці Наркамаўка, з мукой ці без? Дарэчы, такое пытанне не было. Што адказвае нам штучны інтэлект? Наркамаўка, паколькі яна з'яўляецца стандартным правапісам. У Беларусі шырока выкарыстоўваецца ў адукацыі і афіцыйных кантэкстах. Ну і пра сябе крыху патлумачыў, што, аказваецца, AI жа трэніруецца на тэкстах, а тэксты гэта збольшага Наркамаўка, таму всім прывітанне. Тарашкевіца хоць гістарычна, прабач, і значная, але менш распаўсюджаная і ўжываецца дыяспарай. Выбар можа адлюстроўваць культурныя погляды. Вось бач, я пакуль ты чытаў, хацеў сказаць, што мне все больш і больш не падабаецца штучны інтэлект, але вось апошняя фраза ягоная мне вельмі спадабалася. Таму што скажы мне, Тарашкевіца ці Наркамаўка, і я скажу, хто ты. Я таму што за Тарашкевіцу ўсё ж такі. Далі, трэці дотык не адчапляецца. Так, яшчэ ёсць лацінка ці кірыліца? О, так. Ой, ну тут, мне здаецца, адказ настолькі відавочны, што давайте пачытаем, што лацінка? Грок выкарыстоўвае кірыліцу для беларускай мовы, бо гэта стандартны сцэнар у Беларусі і шырока ўжываецца ў афіцыйных кантэкстах. Далі, ёсць таксама лацінка, бла-бла-бла-бла, і далей ізноў пра кірыліцы, пра перавагу кірыліцы і пра Наркамаўку, да, што вот ён трэніруецца, уласна кажучы, на тэкстах, а тэксты напісаныя на Наркамаўцы кірыліцай. Ну, Грок такі сапраўдны беларус. Он такі цэнтрыст. Такі, ведаеш, спачатку Наркамаўка. Да гэтага яшчэ мусіла быць, канечне, Трасянка, але ў гэты этап пакінем. Потым больш заавансаваны такі Тарашкевіца. А ўжо трэці, самы вышэйшы, гэта лацінка. Ну, гэта ты маеш на ўвазе, што ён проста яшчэ не дайшоў. Да, я думаю, што ён яшчэ пакуль на пачатковым такім этапе. І не дойдзе, таму што вучыць яго Тарашкевіцы і лацінцы няма каму. Ну, слухай, вон колькі супрацоўнікаў Рады Свабоды без працы, то могуць, в прынцыпе, могуць закідваць яго сваімі тэкстамі цяпер. Трэці дотык задае фундаментальнае пытанне нашага жыцця-быцця. Менск
ці Мінск. Ну-ка. Ігрок абраў бы Мінск, бо гэта стандартная форма ў наркамаўцы, якая ўжываецца ў Беларусі в адукацыі і ў афіцыйных кантэкстах. Мінск гістарычная форма ў Тарашкевіцы, менш распаўсюджаная сёння. Ну, тут ён так, конечно, не мае рацыі абсолютно. Грок, ён такі, вось ты маеш рацыю, ён такі тыповы, сярэднестатыстычны, стандартны, да, такі беларус. Мінск. А ці ведаеш ты, Грок, што Мінск это просто бальшавікі паленаваліся перайменоўваць пасля палякаў? Не ведае, і яму, я думаю, пофігу. Ну, ось такая ж пра паланізаваную форму. А Максим Бай піша, што амаль 40 тысяч беларусаў пераехалі ў Польшу ў 2024 годзе. За апошнія 5 гадоў колькасць беларусаў у Польшы вырасла на 287 тысяч чалавек. Ну, вось гэта, уласна кажучы, аб'ём міграцыі. Цэлы Віцебск пераехаў. Гэта некае такое прамежкавае, мне здаецца. Яшчэ не Брест і не Гродна, але ўжо і не Бабруйск, так, і не Ліда. І не Баранович. Да, і не Барановичы. Ну, шмат народу з Беларусі пераехала ў Польшу. І тут нечаканы паварот у дыскусіі ад карыстальніка Нагаронт. Так. Якія прагнозы, калі ў кастрычніку абвесціць пра тое, што тэрмін даўніны за пратэсты скончыўся, тэрмін пакарання, конечно, да? Колькі з іх вярнуцца ў Беларусь? Які прагнозы, Алексей? Вось як ты думаешь, да? Правакатыўнае пытанне, типа, а вы вернецеся ў Беларусь? Ну, все залежыць ад шмат якіх фактараў. Ну, тут, па-першае, цікава, што кастрычнік згаданы. Чаму кастрычнік? Чаму кастрычнік? За жнівеньскія пратэсты тэрмін даўніны выйдзе ў жніўні, за вераснёўскія ў верасні, за кастрычніцкія ў кастрычніку. 5 гадоў. За гэта снежаньскія. А за снежаньскія... А за 21 год? Ну, все прапорцыянальна. Бомж Бруевич нам піша так. Як толькі здымуць санкцыі і айцішкі можна будзе працаваць з Беларусі, шмат хто вернецца. А за імі, калі ўбачыць, што ў Беларусі няма рэпрэсій і вуліцы не пустыя, падцягнуцца іншыя. Асабліва дзяцей са школ пазабіраюць, улічваючы апошнія законы там... Тут цікава іншае. Значит, окей, айцішнікі вернуцца, а за імі, калі убачыць, што ў Беларусі няма рэпрэсій, сябра, зняццё санкцый і няма рэпрэсій, гэта абсалютна розныя рэчы. Санкцыі былі накладзеныя за удзел у вайне. Айцішка вымушаная была з'язджаць з Беларусі, калі працадаўцы замежныя... Да пры чым тут рэпрэсіі? Ну што ты зноў са сваімі рэпрэсіі? Замежныя працадаўцы сказалі, мы не будзем працаваць з вамі, таму што вы саўдзельнікі у вайне. Ці айцішнікі, якія працуюць на нашых праектах, жывуць у іншых краінах, ці, калі ласка, мы знойдзем сабе іншых распрацоўшчыкаў. Вось, і, окей, санкцыі за ўдзел у вайне здымаюцца, але... рэпрэсіі працягваюцца сёння, няма ніякіх перадумоваў, што яны спыняць працягвацца заўтра. Так што, ну, тебе накрыла, конечно. Няма логікі у спадара Бомж Бруевича, да. Это важно. Але вось Саков В падтрымлівае яго. Насамрэч, піша, адсоткаў 60 вернецца, гэта працэнт тых, хто вяртаецца са стандартнай эміграцыі. Гэта, канешне, такія вельмі аптымістычныя лічбы. Ну, у нас эміграцыя хіба стандартная, я хочу запытацца. У нас... Ну, ведаеш, слухай, эміграцыя неважна. Па эканамічных, па палітычных прычынах яна ёсць эміграцыя. Усё роўна кожны эмігрант перажывае усе тыя самыя складанасці, з якімі ён сутыкаецца на чужыне. І это не важна. Ну, гэта ж эміграцыя. Яна ёсць эміграцыя. Максим Бай піша, у нармальную краіну можа столькі і вернецца праз гадоў 10, як у Польшу ў свой час. Але ж мы пакуль не тут, гэта, я так разумею, не там, дзе ёсць нармальная краіна, у якую можна вяртацца. Вось глядзі яшчэ такое меркаванне ад Гурніка, Гурноўскай. Тэрміны па іншых артыкулах могуць яшчэ дзейнічаць, таму што тэрмін даўніны гэта
на той момант вось якое было самае доўгае пакаранне па тым ці іншым артыкуле. Вось было за ўдзел у пратэстах па народным 342 артыкуле пакаранне 5 гадоў максімальна, да? А вось, калі ласка, 5 гадоў гэта тэрмін даўніны, а 367, 130... 13 гадоў там. Там 15. Шмат гадоў, 130 это распальванне, 367 это вот это все удзелы, захопні канстытуцыйным шляхам, там вот это вот все, да, вот абраза прадстаўніка ўлады, паклёп на Лукашэнку, там вось гэта все, да, там нармальныя тэрміны. То бок, окей, вы вяртаецеся. Тым больш, што мы ведаем, як заводзіць крымінальныя справы пасля таго, як ты перасякаеш мяжу. Вы што думаеце, што вас больш не могуць прыцягнуць да адказнасці за ўдзел у пратэстах, а прыцягваюць вас зусім за нешта іншае. І я думаю, што это будзе лёгка. То бок, тое, што скончыўся тэрмін даўніны, не азначае, што судовая сістэма памянялася ў Беларусі. Што новую справу немагчыма завесці. Вось. Оно-то так... спрачается на Гаронт. Но сколько любителей вот этих сырков с пандами, белорусского алкоголя и сигарет про это забудут и вернутся. Так атрымліваецца, что справа-то ў тым, что вяртацца все равно будзе нельга, але люди будуць вяртацца. А далей іх пачнуць сажаць. Я думаю, что тыя, нават хто залатыя что-то подумал, атрымаюцца. Тэрмін даўніны, там туда-сюда, і яны пабачаць, што няма краіны без рэпрэсій, як бы нічого не змянілася, да, і перадумаюць вяртацца. Ведаеш, далее, чекай, далее Нагаронт пиша. Вот даже из этого пропагандистского фильма в КГБ говорят, что 2 из 7 планируют вернуться. Ну, меньше за 20%. Теперь бы верить, что кажут у КГБ, конечно, про то, кто с белорусов планует вернуться. Это, даже не у КГБ, кажется, это Роман Протасевич выступил. А да, компетентный сварщик. Да, вот, сказал, что 2 из 7 раздумывают про то, как вернуться. Ну... Відаш, непапулярнае меркаванне. Вось, глядзеў я недавно одно забаўляльнае беларускае шоу, і там адным з конкурсаў было дэгустацыя кваса сляпая. І паводле 3 кубачкі стаяць, і трэба было выбраць, дзе лідскі квас. І ведаеш што? Ніхто не выбраў. Ніхто не ўгадаў, па-першае. Палічылі, што трэба выбіраць самы гаўняны. Ён і будзе лідскім. Не, ну слухай, лідскі квас заўжды быў... Ого, яким брендом. Так. Ты думаешь, аматары лідскага кваса все пацякуць назад так далей, у Беларусь. Ну, як казалі у нас у рэдакцыі, калі ты падумываеш над тым, калі вернуцца ў Беларусь і пакаштаваць лідскі квас заўтра ці праз 3 гады, то, верагодна, лідскі квас ты пакаштуеш так ці інакш праз 3 гады. А хто уласным прыкладам даказвае, што рэпрэсіі ў Беларусі не спыняюцца, а працягваюцца? Ну, я нават не магу уявіць. Даносчыца Вольга Бондарова, верагодна, атрымала 13 сутак арышту. Пра гэта паведамілі і засмучаныя сябры з канала, господи, якая назва? Праваслаўны супраціў вялікай, малой і белай Русі. Слухай, вось я даўно не здзіўляюся навінам з Беларусі, бо тут нічога такого экстра не адбываецца. Але вось гэтая навіна мяне сапраўды уразіла і здзівіла. Я табе скажу, што якім чынам можна было уявіць, што Бондарову пасадзяць на суткі? Я не ўражаны і не здзіўлены. Я нават ведаю, што будзе далей. Яна выйдзе і скажа, што яна не мела рацыі, ну, у нейкай канкрэтнай штуке, за якую яе пасадзілі, уласна кажучы, да? Яна больш так не будзе. Ужо бывалі такія прыклады. Напрыклад, аднаго спадара, які вядзе праўладны тэлеграм-канал, пасадзілі за тое, што ён дазволіў сабе цытаваць, спасылацца на экстрэмісцкія. Ён жа вёў праўладны канал, да? Ну і думаў, што яму можна. Да? Надо ж нейкія прыклады, да? І яго за гэта пасадзілі, і цяпер ён вельмі неадэкватна рэагуе, калі нехта іншы дазваляе сабе, ён кажа:
Посадите его, посадите. Где справедливость? Зразумела. Где справедливость? Вот ты подумай, где А справедливость. раптам яна наадварот, ведаеш, выйдзе і будзе расказваць пра жахі беларускай пенітэнцыярнай сістэмы. Як Мерсалімова, да, про расійская актывістка, якой давялося там з хворачкай пасядзець. І, можа быць, адкрыюць збор на байсоль. Канешне ж, яна будзе расказваць пра жахі, таму што вось Чубака піша, што яна знаходзіцца ў адным пакоі з тузінам змагарак. І, мабыць, нават той жанчынай, якая крычала «Слава Украіне». Канешне ж, Бондарова будзе распавядаць пра жахі беларускай пенітэнцыярнай сістэмы. Міхасілін, вось глядзі, што піша. Добрая навіна. Вольгу Бондарову пасадзілі на суткі. Дрэнная навіна, камусьці прыходзіцца сядзець у адной камеры з Вольгай Бондаровай. Ну, слухай, сапраўды, раптам яе вырашылі правучыць да змагарак. Яны ж там яе проста з гаўном з'едуць. А калі там, акрамя яе 12 змагарак. Джипсенкоў. Перайначвае стары савецкі анекдот. Ну-ка. Ты за што сидзіш? Змагаўся за Беларусь, лаяў Вольгу Бондарову. Так. А ты? Я за русский мир, хвалила Ольгу Бондарову. Ну а ты? Ну а я, Ольга Бондарова. Вот так. Ой, нам ўсё хіханькі да хаханькі, слухай. Бок пасадзілі ўсіх, толькі што там у Твіттеры абмяркоўвалі рэпрэсіі, сканчаюцца, хутка вяртаемся, тэрмін даўніны. Адбылася уступленне новага прэзідэнта на пасаду. Як новага? Ну, як новага? Ну, іншага ў нас для вас няма. Дык і вось. З чаго ягоная пяцілетка пачынаецца? Затрыманне Вольгі Бондаровай. Бачыце, які сігнал падае ён усім? Горадні ў шоку, а Яська Касінер з Падгорадні пытаецца у нас эвакуацыя будзе? О, дарэчы, Андрэй слушнае пытанне. Бондарову затрыманую па палітычных матывах будзем вывозіць у Вільню. Але ж яна, слухай, казалі, што яна кантрабандыстка была, то яна ведае сцежкі. Да, яна сама выберацца, знойдзе шлях на захад. Валерас з-пад Лазаны, толькі што быў Яська спадар з-пад Горадні, да? А тут Валерас з-пад Лазаны сароміць нас. Так. Піша, жанчына, маці, сядзіць у турме, а ліберахі смеюцца. Ну што вы за нелюдзі? Алексей, як у нас поворачивается вот язык? Хотя мы-то что? Мы просто распавядаем вам... Транслюем вам. Да, что твиттерские писали з гэтай нагоды. По ролях читаем твит. Да, Буслик has left буслянку, крыху апраўдвае ліберах. Ну-ка. На жаль, мы тут не пры чым. Не залупалася б на Сялук, а Ганна Сялук гэта невестка Александра Лукашэнкі. Вось што нельга было рабіць. Хаця мне здаецца, Бондаровай только ленівы не казаў, што этого нельга рабіць. Да? Але вот яна што, яна шчыра жыла, вот думала, што жыве ў краіне, дзе можна все што заўгодна, да? Вот типа на кого завгодна нахлабучваць, да? Ну яна ж наезжала там на кіраўніка абласной міліцыі Гродна там, напрыклад, да? Ёй давялося пакаяльнае відэа запісаць за гэта. І ўсё роўна. Не, ну слухай, яна наезжае, выбачаецца, потым зноў наезжае. Беспройгрышная тактыка, здавалася б, што можна пайсці не так. Спадарыня Бондарова, ідзі, пасядзі, падумай, таму што ўжо, ну колькі можна. Карацей, не залупалася б на невестку Лукашэнкі, спакойна гадзіла б под крылом Карпенкова. Не па чыну, а раскрыла зяпу. І далей такое вельмі філасофскае назіранне зноў ад Бай Максіма. Флагшток гомельскай медыа нагадвае пра тое, што калісьці у Бондаровай была такая гучная сутычка з іншым актывістам і даносчыкам, праўладным таксама, Яўгенам Катляровым. Господи, як же сутычка была, хто большы даносчык ці якая ў яго была? Людажор, карацей. Ён вось чалавек, які вёў тэлеграм-канал Людажор. Людажор? Вось. І вот, значыць, Людажоры Бондарова счапіліся прямо за тое, хто з іх больш правільны даносчык. Цяпер першы сядзіць па крымінальнай справе, а другая па адміністрацыйнай. Вось так, як это рэвалюцыя жарэ сваіх дзяцей. Ну, як у савецкі час, так. Да.
а што там у змагароў Што там у у змагару? гэты час? Што там змагары? Наша Змагаюцца, Ніва, напэўна? я не ведаю, з якімі эмоцыямі, але піша, што Ціханаўская заявіла пра перанос праекта «Пашпарт новай Беларусі» з Літвы у іншую краіну. Вярнуўся наш улюбёны серыял пра пашпарт новай Беларусі. Гэта такі кліфхенгер пакуль што. Мгм. Нам закінулі кручочак. Окей. Перанос пашпарта Тизер. новай Беларусі ў іншую Трэйлер. краіну. То бок у Літве Всё. не атрымалася. Матывавана гэта было так. Улады Літвы знайшлі уласны шлях, каб вырашаць праблемы з дакументамі беларускіх мігрантаў. Выдаюць ім дакумент падружны віды на жыхарства, дакументы для падарожжаў і гэтак далей. Ну, а перанесуць пашпарт у тую краіну, дзе Гэта таму што пагоня Такого там няма. была на пашпарце у Літве, так? Ну, видимо. Гэта ты маеш на увазе рэальную прычыну Ну, так. пераноса праекту пашпарт новай Літвы. Беларусі Мгм. з Літвы. Ну, тут нам застаецца толькі здагадвацца. Але вось хлопец у шортах, мне здаецца, стаміўся чакаць, чаканне дастала. Піша, у якую у іншую краіну? Да Алісы, у Вандерленд, у краіну цудаў. Ну, спадзяюся, што не, спадзяюся, што А куды мы ёсць яшчэ інфармацыя, куды не сказала? доўга будзем глядзець гэты серыял. Давай працягваем выпуск змагарскія Змагароў? навіны. Давай. Былыя беларускія сілавікі Александр Азараў і Станіслав Лупаносаў адкрылі дэтэктыўнае агенцтва ў Варшаве. Гэта Так. агенцтва называецца агенцыя дэтэктывістычна Дэтэктывістычна. Рекс. Рекс. Кампанія была зарэгістравана 24 сакавіка 25 года, а ў яе кіраўніцтва ўваходзіць Александр Азараў, наколькі я памятаю, Станіслав Лупаносаў і Тацяна. А чым 24 сакавіка это каб ужо 25 працаваць і ідэнтыфікаваць удзельнікаў дня волі ў у Варшаве? панядзелак прачнуліся і такія. Они зарэгістраваць ли нам дэтэктыўнае агенцтва, да? Мгм. Ну, твиттерскія, конечно, порадаваліся гэтай навіне. Я спрачацца нават тут ні з чым не буду. Мгм. Тарас Тарналіцкі піша: байпол цяпер нуарныя дэтэктывы. Адчынілі агенцыя дэтэктывістычна Рекс. Чаму не дэтэктыўная агенцыя месячнае святло ці хаця б магнум? Бач, Тарналіцкі Чаму не Санта-Барбара? ён кінакрытык, ён бачыш падабраў адразу некалькі дэтэктыўных агенцтваў з Ну, сусветнага слухай, і кінематографа. і Азараў, не Брюс Уиллис. Не Давай Брюс так. Уиллис, але ведаеш, Брюс Уиллис цяпер у горшым крыху стане, чым Ну, я пра месячнае святло. ну, здаецца, прынамсі. Филидзил піша нам, получается, Азаров теперь, комиссар Рекс. Але ёсць нюанс. Есть нюанс. Ведаеш, Азараў, дарэчы, калі хто не ведае, у Фейсбуку падпісаны як Алекс Беларус. Таму было б лагічна яму зрабіць агенцыю камісар Алекс. Але мне падаецца, у Польшчы, может быть, ён і падаваў заяву, каб зарэгістравалі такую агенцыю камісар Алекс. Але ў Польшчы ёсць аднайменны серыял камісар Алекс. Таму... Сама про собаку. Так, яны цалкам вось адзін у адзін як Польскі камісар Рекс, камісар Рекс, просто камісар польскі камісар Алекс. да, Алекс. Вось, таму я думаю, што адмовілі з такой назвы. Ну вось светлячок піша: хто які серыял глядзеў у дзяцінстве? Ты глядзеў камісар Алекс, Азаров, відаць, камісар Рекс, Тарас Тарналіцкі, дэтэктыўная агенцыя Лунны свет. Тарас адказвае: тады павінна было быць нешта пра савецкага Мухтара. О, Мухтар. Агенцыя дэтэктывістычна Мухтар. Як табе? Возвращение Мухтара. Мухтар, новый след. Да, прыйдзе Азаров да нас у студыю, запытаемся, які Ну. серыял ён глядзеў у дзяцінстве. Яшчэ глядзі, ёсць адзін серыял, які глядзеў сябар карыстальніка твиттера Кирилла Партизана. Я думал, что это глупая шутка, но нет, пиша ён, как метко прокомментировал мой друг: следствие ведут паньки. Быў такі серыял, быў. Дарэчы, ведаеш, што на сайце вось гэтых усіх арганізацыяў байпол, прабачце, зарэгістравана было як кампанія, якая займаецца прадукаваннем відэакантэнта.
Ну так каб гранты атрымліваць, Таму што ніхто не дасць грант табе на ментоў. свяржэнне рэжыма Лукашэнкі Менавіта. ці на ўзлом што яны там взламывалі, я не памятаю Вось, ўжо, да? бач, а цяпер яны не толькі будуць відэакантэнтам займацца, але і дэтэктывістычнымі паслугамі. Таму пашырылі сваю сферу дзейнасці. Хоць бы. Кірыл Партызан працягвае: как справедливо заметил пан Аравак, осталось только матолька открыть агентство по кибербезопасности. Сябры, да добрых навінаў. Все ж таки ёсць добрыя навіны. Свет Пол пишет: ВОЗ изменил возрастную классификацию. Теперь человек до 45 лет считается молодым. А раней было як? А прикиньте, пишет далее, чекай. ВОЗ каждые 5-10 лет будет увеличивать возраст молодости. Таким образом, мы будем вечно молодыми. Вечно молодым. Вечно пьяным. Вот, змяніў что у тебя в голове, а? З якога ўзросту? Так я тебе скажу Не про ведаеш, гэтую навіну. Что нічога ВОЗ не змяняў. Не? Бо раней было до 35, мне здаецца. Як была справа? Вот расскажу табе як журналіст нармальны, а не як нейкі твітарскі там, да? Значыцца, ва ўкраіне шоў нейкі семінар, даклад, канферэнцыя, не ведаю, пра дэмаграфію. І адна жанчына, спецыялістка па дэмаграфіі, там некая чыноўніца, сказала: ну так вот і ВОЗ же змяніў узрост маладосць цяпер до 45 гадоў. И все украинские меды написали, что ВОЗ поменял узрост молодости теперь до 45 годов. Далее вядомый блогер Нехта: проверять мы ничего не будем, просто перадрукуем с украинских медыяў, что ВОЗ поменял взрост. А беларускія меды Нехту так само не проверили. А правда заключается в тым, что ВОЗ гэта поменял 7 годов тому. Ну и жанчына на конференции, она просто сказала, что поменялись вот рекомендации, да, насельніцтва там сталее, молодость поздней, да, отбывается. Все это спрыняли як навіну и теперь носятся як списанной торбой про то, что ВОЗ ничего не меняли на апошнім часам. Не ВОЗ по-беларуску, а САС, конечно, але неяк інерцыя ідзе. Вось, напрыклад, Кірыл Партызан таксама радуецца, што калі будуць адсоўваць гэты ўзрост, яго як гэта і будзе працаваць так по 44 гады. Яму споўнілася, і ВОЗ аператыўна падкруціў класіфікацыю. Не, Кірыл, калі б мы... не працуе. Калі б адзін вядомы блогер з аднаго буйнога медыа, ці медыа гэта ўвогуле YouTube-канал Нехта, праверыў інфармацыю і Telegram-канал, да, то... Нагоду для радасці у цябе было б крыху менш. Ну, але з іншага боку, дзякуй Нехта за нагоду для радасці. І законным і разумным пытаннем задаецца Алісанька, якая піша: так а пенсию нам когда будут платить, на которую мы всю жизнь отчисления платим? Я подумал таксама: слухай, это скарачаецца перыяд сталасці, сталага жыцця. То бок, вось ужо до 45 вот ты молоды чалавек, а ўжо а в 63 ты уже пенсионер. Это, ну, як бы так, вот это вот... І дзеля чаго ты жыў? І што зрабіў? Што паспеў? Карацей, не такая ўжо і пазітыўная навіна, Паша. Я думаю, што лукашэнкаўскія ўлады вельмі радаваліся б, калі б беларусы да 45 гадоў праводзілі сваю маладосць у вёсцы. Для гэтага робіцца вельмі і вельмі шмат. Вось гэта все размеркаванні. Пасля... Мэтавыя, ну... Да-да-да. Пасля вот гэта кіраўнікі розных такіх... сельгазпрадпрыемств. Населеных пунктаў невялікіх. Яны скардзяцца, што пасля размеркавання адразу там доктар збег некуды, да, трэба шукаць новых, ну, збег. Да, новага трэба шукаць, ніхто не затрымліваецца там і гэтак далее. Новыя прыязджаюць па размеркаванні. Да, ну вось так вось раз на 2 гады толькі-толькі. Але узнікаюць як бы прамежкі, калі няма доктара, як бы, да? Але і саміх вёсак робіцца менш. За час кіравання Лукашэнкі ў Беларусі зніклі амаль 1600 вёсак,
У 95 годзе ў краіне было 24 794 населеных пункта, у 2025 годзе 23 190. Тысяча. Было 24,7, стало 23,1. 1600. Ну і натуральна, паколькі колькасць гарадоў не зменшылась, Не, ні новых гарадоў, ні не старых. не вымер, Не з'явілася, горад, да? Вось, то гэта значыць, што это вёскі і пасёлкі гарадскога тыпу, якіх зменшылася 26. Да? Пры гэтым прапаганда штогод сцвярджае пра высокую падтрымку вёсак ад дзяржавы. Ну, як звычайна ў Беларусі, калі дзяржава нешта падтрымлівае, чакай, што як бы... Бяды. Да. Калі яна не слухай, падтрымлівае нейкую канкрэтную кішэню канкрэтная чыноўніка. Урбанізацыя расце, і Беларусь, дарэчы, заўсёды была адной з самых такіх моцных краін па ўзроўню урбанізацыі, больш за 70%. Так вось, але, ну... з аднаго боку прапаганда піша пра тое, што падтрымліваюць вёскі, да? З іншага боку будуюць у Мінску гэта 25-павярховыя гмахі, гэта чалавейнікі. Не, вы заставайцеся ў вёсках, а это вот дамы мы будуем для каго мы іх будуем? А калі просто будуць усе дамы будаваць у Менску, усіх жыхароў Беларусі звязуць у Менск, а потым на працу, там, на поле, кудысьці заўгодна, будуць просто аўтобусамі вывозіць. Дорага. Раніцай з Менску на поле, папрацавалі цэлы дзень, назад у чалавейнік паспаў, і так вось. Нармальная тэма, але дорага. Нашмат больш мэтазгодна пасяліць чалавека побач з полем, пагадзіся. Але от не хочуць. Хорошыя дамы недарагія збудавалі ў Мінску. Але слухай, ёсць жа людзі, якія наадварот з гарадоў дауншыфтера перабіраюцца ў вёску, у польскую вёску, дзе ёсць інфраструктура. Быў такі тренд гадоў 15 таму, мне здаецца, што ён неколькі куплялі хутароў. Все, хто хацелі, все перабраліся, а далей все. На аукцыёнах купляюць задарма гэтыя кватэры. Коні гэта коні, піша. Ніхто не хоча жыць у вёсках, каб быў не Лукашенко, дык вёскі б знікалі з такой самай хутнасцю, а мо і хутчэй. Я не згодны абсалютна. Ёсць розныя палітыкі, ёсць розныя. І вось, дарэчы, дзе навіны пішуць далей. Ствараем умовы, каб людзі з'язджалі, закрываем фельчарскі пункт і краму. Ну, людзей же мала, нема, да? Людзі не хочуць жыць у вёсках, бо там немагчыма жыць. Вось, бачыце, гэта натуральны працэс. Да? Лукашенко ні ў чым не вінаваты. Ну, які натуральны працэс? Мне здаецца, што якраз такі працэс уладкаваны ў беларускай дзяржаве, ён не натуральны. Падтрымка вёскі толькі на словах. Ведаеш, вось так, ты кажаш пра падтрымку вёскі. І калі б яна была якаснай і прыносіла свой плён, то людзі адтуль бы не з'язджалі, правда? А калі просто вбухіваць грошы ў сельскае хазяйства, так бы мовіць, зарываць іх у зямлю, то, ну, ніякага жадання і магчымасці ў людзей заставацца ў вёсках не будзе. Натуральна. Але беларусы настойваюць, што вёскі, пішуць, паміраюць паўсюль. Такая тэндэнцыя з'яўляецца нормай для ўсіх краінаў Еўропы і гэтак далей. Проста які сэнс жыць у вёсцы? Задаецца пытаннем Франц Літва. Ну, не шмат сэнсаў, Франц, жыць у вёсцы. Не все у нас крыптатрейдеры і там створаныя для гарадскіх прафесій. Не ўсе людзі, да? Вось. Некаторыя выбіраюць вырошчваць сабе у гародчыку, да. Як добра быць дырэктарам саўгаса, заўжды вяндлінка шые агуркі. Зімою есці летнія запасы, а летам іх прыносяць у вугалкі. Ну. Але, слухай, не аднімі ж сельскагаспадарчымі прафесіямі. Не, ну просто гаспадар піша, што няма сэнсу жыць у вёсцы. Зараз, калі праца ёсць і аддаленая, там могуць працаваць і жыць людзі, сябе дома працуючы, выходзячы на свой кавалачак зямлі, дыхаючы свежым паветрам, гадуючы дзяцей побач з прыродай. Божачкі, столькі плюсаў у вёсцы. Інтэрнэт ёсць. Калі ёсць інфраструктура,
там дзіцячыя садкі, крамы, гандлёвыя цэнтры ў той же Польшчы. Ну, але У вось любым бачыш, маленькім горадзе ў вёсцы ёсць усё. у Беларусі, оказывается, падтрымка вёскі заключаецца ў тым, каб сказаць, што людзей не засталося, нормы не выконваюцца, адсюль мы ферчера прыбярэм, адсюль мы краму прыбярэм, будзе прыязджаць аўталаўка 2 разы на тыдзень. А пасля такія, да, мы, конечно, мы ж падтрымліваем вёску. Затое вось якая ініцыятыва, Алексей. Ну. У Беларусі выпусціць купюру у 80 рублёў. Яе прымяркуюць 80. да 80годдзю перамогі. Цікавая лічба 80. Слухай, але я так разумею, што это першая ініцыятыва новага кіраўніка Нацбанка Романа Галоўчынкі, да? Такі прыйшоў раніцай Што на мне працу. зрабіць? Ну, Сел в фатэль такі. 80 гадоў перамогі. 80 рублёў, да? Давай паглядзім, як выглядае. Можа быць, давай паглядзім, і я сваю гіпотэзу выкажу. Да, вось Нацыянальны банк Рэспублікі Беларусь, Брэсцкая крэпасць, недзе гэта бачу. Дарэчы, на нейкай іншай купюры. 5-рублёўка. Да, ну, а з другога боку вось такія дзве рукі. Ручкі. А ручкі-то вось яны? Дзіцячая і дарослая, відаць, і Бай Максім справядліва задаецца пытаннем, а што рукі сімвалізуюць? Ну, відаць, некую пераемнасць пакаленняў, да, вось мы вам 80годдзя, ты ж грошыкі, ты ж рукамі бярэш, да, і вось 80годдзя перамогі мы вам з адной рукі у іншую руку перадаем. Зато мы цяпер ведаем, колькі атрымаюць як бы прэміі, ці як это называецца, дапамогі грашовай ветэраны. Ж будуць 80 рублёў кожнаму ветэрану дадуць якасці дапамогі. Але гіпотэза моя была ў іншым. Так. Ведаеш, ты вот як сказаў, што гэта першая ініцыятыва новага кіраўніка Нацбанка, я адразу падумаў, што ён жа штосьці ведае, што будзе з беларускай эканомікай і гэтак далей. Таму мне падаецца, гэта купюра, якая будзе эквівалентна хутка $20. Так пачакай, долар жа наадварот падае, і 3 зараз каля 3. Але 90 рублёў трэба было выпускаць тады. Каб $30. Так няма купюры $30. $20 купюра ёсць, але бліжэй да траўня, я думаю, што даляр зноў падымецца і будзе 80 рублёў. Гэта даляр мусіць каштаваць 4 рублі. Ну, это такі смелы прагноз. Ну, видимо, ён А ў мяне ёсць справдзіцца. Іншая крэатыўная ідэя для кіраўніка Нацбанка. Кожны год можна выдаваць купюру, глядзіце, вот у гэтым годзе 71 рубль у нас будзе, таму што адзін чалавек нарадзіўся ў 54-м. Божачкі. Якраз вот у жніўні можна. Ну, калі ты такой вот шукаеш тока нагоду, значит, некую новую купюру выдаць, да? Выдай 71 рубель у гэтым годзе. У наступным выдай 72 рублі. Давай. У наступным 73. Далі можа з Нацбанка, конечно, звольніць. Паглядзім. Вось. Але, ну, вот ідэя улічваючы такі ўзровень падхалімажа, то можа і не звольняць. Ці ведаў ты, Алексей, што-небудзь пра такога блогера Вадим Кей? Не. Не ведаў? Я так думаю, да Дня волі у сённяшнім годзе, да 25 сакавіка, калі інтэрв'ю з гэтым блогерам апублікаваў Юрый Дудь. І тут высветлілася, што вот Бубен піша, тоже беларускія іконы, што это два блогеры, ну, Вадим Кей, яго жонка, у прынцыпе, сабака таксама блогер, там у эпізадычных ролях, да, вот, камісар. Вельмі вялікі YouTube-канал, там на 700 тысяч чалавек, і яны з Беларусі, яны жылі пад Мінскам, будавалі дом Мары, пасля 20-й год, 22-й год, там рэпрэсіі, пратэсты, да, і яны з'ехалі, прадалі гэты дом, і цяпер жывуць у Партугаліі, здымаюць відэа пра падарожжы на огромную аўдыторыю. Ось так. Глядзі, цікава, ты не ведаў, і я не ведаў. І калі б Твітер, не ведаў, Паша, калі б не Твітер, я б і не даведаўся, бо і Дудзя я не гляжу ўжо гадоў 5,
Як тебе сказаць, калі б не Твиттер? Вот Гімейн піша, гэта норм, што я чую пра гэта ўпершыню. То бок, як бы ў Твиттере таксама Не, шмат, ну, Твиттер же гэта прынеслі. шмат разумееш? роўна такіх Прынеслі. же, Алексей, людзей, як І мы мы, даведались. якія чуюць упершыню. Але вось, напрыклад, іншая беларуска Ліза Ганчарова піша, даўно сачу за імі, цудоўныя. Вось, бачыш? Вось, то бок ёсць беларусы, Ну, якія абсолютно ведаюць. нормально штосьці ведаць, Так это, штось, відаць, чагосьці не ведаць. мы пропустили, да, нейкі культурны пласт, Ну, не ведаю, просто, может быть, нас не цікавілі ўсе гэтыя падзеі і... які падзеі, трэвел-блогінг, таму што куды... Может быть, мы глядзелі розных Куды там ж мы, куды? арлоў і рэшак ці нейкіх Я іншых не глядзеў блогераў, ніякіх арлоў і рэшак. якія Ну, я ведаю, што ёсць. расказваюць нам пра падарожжы. Але вось, ну, реально, вот Вадим кінуў упершыню бачу, і яшчэ недзе бачыў думку, а можа ты мне казаў перад праграмай, што ну, а як ты падумаеш, што это беларусы? Нейкія вось, мужчына там распавядае, жанчына распавядаюць, як яны падарожнічаюць па свеце, у Португалію. з Нямецчыны ў Партугалію, там туды-сюды, як бы на рускай мове, без да. акцэнту. А чаму ты будзеш думаць, што Як- гэта свае Так. увогуле і звяртаць на іх нейкую увагу? Немагчыма калі- было пра ідэнтыфікаваць, што яны беларусы. Да. Раді Вазьмітрок, ну так, з жалем з такім піша. Сімвалічна, што некаторыя беларусы на дзень волі будуць глядзець інтэрв'ю блогераў, контент якіх аніяк не тычыцца Беларусі, іншаму блогеру агулам расійскаму. Гэткі гонар, што нашыя рабяты патрапілі на канал да старэйшага брата. Ну, это такая беларуская Традыцыя. хорошая традыцыя. Калі ты Нас дзесьці там заўважылі. засвяціўся, дзесьці за мяжой, Засвяціўся. маладзец. Тадеуш Молодец. Падкасцюшка піша так. Разумею твою пазіцыю і збольшага з ёю згодны, але асабіста мне гэтыя блогеры падабаюцца, я іх гляджу, інтэрв'ю таксама паглядзеў, выключна дзеля іх. Пра Беларусь там было дастаткова шмат, ці можна гэта назваць беларускім контентам? Мабыць, не, але не ўсё мусіць быць такім. Но тут хутчэй была праблема не ў тым, што гэта інтэрв'ю не беларускі контент, а ў тым, што блогеры здымаюць не беларускі контент. Але Не, глядзі, не пачакай. ўсё мусіць быць такім. Не, глядзі, мне падаецца папярэдні рэплай быў пра тое, што беларусы будуць у дзень волі, на дзень волі менавіта глядзець гэта. Замест того, каб паглядзець там, не ведаю, гісторыю Беларускай Народнай Рэспублікі ці штось іншае. Паглядзець на наступны дзень, атрымліваецца Але чаму яны... гад. Не, я Западлу пра зрабіў нам. іншае. Чаму людзі не павінны глядзець такі контент? А чаму яны павінны глядзець толькі бляха пра беларускую мову ці толькі пра гісторыю? Ну, Але глядзі ўсё ж такі, які якасны заход. Разумею твою пазіцыю, збольшага згодны, але асабіста мне гэтыя блогеры падабаюцца. То бок шпагацішча. Да, дрэнныя, але мне падабаюцца, я гляджу. Гэта, ведаеш, гэта як пра беларусаў, якія хадзілі на канцэрты Меладзе і ДДТ, вось недаўнія. Ёсць тыя, якія не хадзілі і асуджаюць. Ёсць тыя, якія хадзілі на Меладзе, хадзілі на ДДТ, ім все падабаецца, все нормально. А ёсць тыя, якія не хадзілі на Меладзе, хадзілі на ДДТ, асуджаюць тых, хто хадзіў на Меладзе, а самі ў белым паліто. І толькі Константин Каверин не хадзіў на Меладзе, хадзіў на ДДТ і асуджае ДДТ і тых, хто хадзіў на ДДТ. Таму што Юрий Шевчук сказаў, што вернецца час, ён спадзяецца, калі 3 краіны будуць сябраваць. Калі мы ўсе сябравалі, ён казаў, гэта было добра, і, можа быць, вернецца час, калі мы все ізноў будзем сябраваць. Сябраваць гэта добра, канешне, што Константин Каверин успрыняў відавочна як спробу вярнуць ностальгіі па 3 сестры СССР. 3 сестры. І сышоў з канцэрта і не чуў, як 2 хвіліны зал, калі ўжо скончыўся канцэрт, калі запалілі святло, усе гледачы выходзілі, скандавалі: «Жыве Беларусь!» Да, вот канцэрт ДДТ ў Варшаве скончыўся прадказальна. «Жыве Беларусь!» А на дзень волі не прыйшлі. Ну, можа, прыйшлі, я не ведаю, але менш. Ну і гэтую тэму пра блогера Вадзіма Ке і Юрыя Дудзя скончым мімасікам ад Джипсенкова. Мы думалі, што
за 25-го счэпяцца змагары і ўлада за 25 сакавіка, а прыйшоў Юрый Дудь і блогер Вадзім Кей і усіх разагнаў. Ух, сябры, ну і доўгі ў нас з вами сёння атрымаўся Можам выпуск. сабе дазволіць нарэшце. Да, але прыйшоў час няўмольна, гэты час падкрадаўся, і вось ён нарэшце прыйшоў час найлепшага твіта тыдня. І сёння ён у нас складаецца Ну-ка. з аднаго слова Вау. і Ну-ка. аднаго фота. О, так, Што это уже цікава. Важна. Слова гэтае ад Фельдзіла. Слово падалося. Показалось. Піша нам Фельдзіл. І што ж яму падалося? А далей, видимо, там здымак. Гэта фото. Паглядзіце на яго уважліва. І што адбыўся тэракт? Што падалося? Нейкі. У Палацы Незалежнасці. Я бачу тут два перакрыжаваныя БЧБ сцягі. То бок ты думаеш, яны паставілі крыж на бела-чырвона-белых сцягах? Наадварот, яны паставілі бела-чырвона-бела крыж на Палацы Незалежнасці. Нехта. Дыверсія? Да. Падабраўся настолькі блізка, што... Не ўсё Вот яшчэ, так. видимо, страчана. Я думаю, што, канешне, все гэта адбылося выпадкова і адбылося, сябры, падсвядома. Таму што колькі ты не Упэўнівай насаджай, сябе, да, так. не упэўнівай сябе, што это там нацысты, фашысты, калабаранты, вот это вот все. На падсвядомым узроўні Але ў цябе-то у галаве сидзіш, это наша гістарычная стандарт, наш бел, чырвона-белы, пакрый сабой народны рух. Атрымліваецца інтэграцыя Лукашэнкі ў 2025 годзе не абышлася без БЧБ. Да каранёў, да 94 года вяртаемся. Сябры, гэта была праграма Чык-чырык бла-бла-шоу на Еўрарадыё, якім Алексей Сапрыкін Павел Свердлоў распавядаюць вам пра важныя падзеі і трапныя назіранні, якія робяць твітарскія золата беларускай палітычнай, эканамічнай, культурнай золата беларускіх аналітыкі. соцсетак. Давай так. Давай так. Да сустрэчы праз тыдзень. Пабачымся. Пакуль.